Найвялікшае ў свеце нахабства, двудушча і цынізм. Лукашенко павіншаваў Украіну з Днём незалежнасці. Половина родни нашей на Литве. Какая тут может быть война между нами? Соседи не должны воевать. Як беларуская агрэсарка атрымала адлуп ад вяскоўцаў. Калі зачыняюцца дзверы за апошнім наведвальнікам, і тут можна пачуць у поўнай цішы крокі нашага паэта. Яны чулі крокі самога Якуба Коласа. Беларусь не белая Русь. Россия наш братский народ, и в трудный момент мы готовы оказать помощь. Конечно, речь идет о поставках на рыночных условиях. Как вы знаете, цены на топливо в последнее время существенно выросли. Беларусь хоча зарабляць на вострых патрэбах Расіі. Добрый дзень, сёння нядзеля, 24 жніўня. Традыцыйныя навіны вашай увазе на Нехта Плюс. З усіх беларускіх экранаў ільецца непавага, хамства, прыніжэнне гаротнай Украіны, украінцаў і асабліва дзейнага дэмакратычна абранага прэзідэнта Владзіміра Зеленскага, якія ўсе разам вядуць адчайную абарону сваёй незалежнасці ад шматгадовага дыктату Москвы. Зеленский, будучи сбитым летчиком, пришел вот сейчас к Трампу в Вашингтонах на не совсем надежных костылях. На ўвесь гэты бруд натхніў галоўны беларускі недобразычліўца Украіны. Президент Зеленский просто гнида. Просто гнида. Такие операции не проводятся без согласования с руководителем страны, главнокомандующим. Это я вам говорю как президент. Гнида он потому, что он бегает вокруг Беларуси, присылает к нам людей и просит, как я уже говорил, давайте заключим пакт о ненападении. Давайте договоримся, у нас с вами нет никаких проблем. На что я говорил, мы не собираемся нападать. Нет, давайте подпишем договор под покровительством Организации Объединенных Наций, что вы на нас не нападете. Я говорю, ну вы слышали мои все эти заявления. И в это время, ну что ж, вызов брошен. І ў той жа час Лукашенко набіраецца бесцырымоннасці і нахабства, лісліва віншуючы народ Украіны з Днём незалежнасці. Народ, які ў сваёй абсалютнай большасці яго люта ненавидзіць. Жить рядом в мире и согласии издревле было предназначением белорусского и украинского народов. Близкое сосуществование установило между нашими людьми неразрывные кровные связи, закрепленные совместной исторической судьбой, общими христианскими ценностями и искренней дружбой. Как бы ни тянули в разные стороны внешние силы, Беларусь и дальше остается открытой для украинцев. Мы настроены на взаимовыгодное сотрудничество и конструктивный диалог с нашими южными соседями. От всего сердца желаю гражданам Украины найти собственный ответ на сегодняшние вызовы о вашей многонациональной стране, мирного неба, солидарности и по-настоящему независимого развития. Такі выдутлы цынізм на ўзроўні кіраўніка дзяржавы магчыма не першы ў гісторыі, але што ў 21 стагоддзі гэтага раней не бачылі, то дакладна. Ад усяго свайго сэрца ён жадае ўкраіне мірнага неба, бязвольна і баязліва запусціўшы на яе тэрыторыю расійскага агрэсара і цяпер актыўна вырабляючы для расійскай зброі, якая забівае мірных украінцаў усе неабходныя кампаненты. Тут проста няма словаў. Слава Украіне! Героям слава! Жыве Беларусь! Але толькі без нацыянальнага сораму і ганьбы Лукашэнкі. Ад родных ніў, ад роднай хаты, панскі двор дзеля красы, яны, бяздоленыя ўзяты, ткаць залатыя паясы. Беларусь жыла і будзе жыць, хіба што выкінуўшы са свайго вобліку усялякае ўзгадванне пра Лукашэнку. Як ніколі пры ім зноў прачнулася беларуская думка і нацыянальная мова. І мы ўбачылі, што яна ўсё яшчэ вельмі прыгожа гучыць у вуснах грамадзянаў русіфікаванай Беларусі. Да дня беларускага пісьменства, што пройдзе ў горадзе Ліда на самым прыканцы першага вераснёўскага тыдня, адныя ганарацца тым, што ўпершыню выдаюць паэму Якуба Коласа па-расейску, але для большасці валодаць прыгожай моваю і чытаць беларускіх класікаў услых менавіта ў арыгінале гэта не просты гонар, гэта слыннасць і песня душы. Радкі з верша Аркадзя Куляшова «Моя бесяць» прачытала, быццам бы праспявала моладзь 6-й клінічнай бальніцы Менску. З надзеяй гляджу на крыніцу спатканую. Хачу, каб яна разлілася ракой. Ні волгай магутнай, ні нават камаю, хоць бесяцю, што на радзіне маёй. Прагай да працы ахоплены частая, і сэрца апалена смагай радка, бо жыць не магу, як камень няшчасная, кропляй дажджу з лесавога лістка. Кажуць, што рэкі птушкамі створаны, такімі малымі, на першы пагляд, капалі і ў дзюбах адносілі ў бор яны, мяшочкі з зямлі.
Дзіўна, што дыёзны прапагандысцкі канал звярнуўся да тэмы беларушчыны ў такім аб'ёме. Зрэшты, нацыянальная мова яшчэ не прызнана экстрэмісцкай, і баяцца рабіць на ёй падобныя праекты пакуль не лічыцца здрадай дзяржаве. Нельга радзімых мясцінаў забыць, фарбаў, лясных і азёрных. Пасябраваць можна з мовай чужою, ёю валодаць свабодна. Нельга адно – здрадзіць роднай сваёй і адрачыся ад роднай. Белый рушник мой, белый обрус. Вышила мама кашулю. Не променяю свою Беларусь, не выбираю матулю. Хаця ў Беларусі ўсё з ліхвой у такіх пытаннях кампенсуецца праз усялякія псеўданацыянальныя праекты, такія як партыя «Беларусь». Там абудзіліся быццам бы добрай ідэі правесці па ўсёй краіне літаратурны чэлендж онлайн з чытаннем вершаў беларускіх класікаў. Але паведамілі пра гэта чамаданаўцы па-расейску і схавалі відавочную палітычную падаплёку акцыі. Назвалі яе «Ты з заходняй, я з усходняй», друкуючы словы «адзінства» з прапісной загалоўнай літары і маючы на ўвазе з усіх бакоў вельмі спрэчную дату 17 верасня 1939 года, калі пасля таго, як Польшча была падзеленая паміж Гітлерам і Сталіным у межах сакрэтнага пратаколу дэ-факту аб ненападзе, а быццам бы шчаслівыя беларусы вярнуліся на радзіму з польскага палону ў Савецкі Саюз. Змешваць гэткую камуністычную дрэнь і высокую беларускую паэзію ў адно справа абсалютна недаравальная. З аднаго боку, канешне, тое, што адбылося 17 верасня, моцна паўплывала на тое, што Беларусь стала адзінай. Але з іншага боку, гэта дзень таксама жалобы, калі другая частка нашага народа попала пад прыгнёт чырвоных катаў. Калі прыйшлі бальшавікі, якія мардавалі, забівалі, катавалі і высылалі нашых землякоў, нашых сваякоў, нашых бабуляў, дзядуляў, прабабуляў, прадзядуляў у Сібір, в Катынь, в Меднае і в іншыя месцы, дзе іх забівалі проста. І, канешне, гэта вельмі кантраверсійная дата, і мы павінны яшчэ пераасэнсаваць гэту дату нашай гісторыі. Безумоўна, гэта не свята, таму што гэта з аднаго боку дзень адзінства, але з іншага боку гэта дзень жалобы. Увы, первой столичной пропиской Якуба Колоса в Минске стала тюрьма Пищаловский замок. Он провел в неволе 3 года за участие в нелегальном съезде учителей Минской губернии 8 июля 1906 года. Его организаторы бросили вызов государственной власти, выступили за общее среднее образование и преподавание на родном языке. Тое, што ад камуністаў шмат нацярпеліся і беларускія слынныя пісьменнікі, народныя паэты і класікі нацыянальнай літаратуры Якуб Колас ды Янка Купала, ні для каго не сакрэт. Іх творчасць была звязаная з барацьбою за беларускую мову і нацыянальнае адраджэнне, а таму сутыкаліся з рэпрэсіямі ў 30-е гады мінулага стагоддзя. У Менскім доме музея Якуба Коласа ладзяцца начныя экскурсіі. Не часта, разы 3 на месяц, але збіраюць яны даволі вялікую аўдыторыю. І што цікава, ды ў нечым нечакана, пераважна маладых хлопцаў і дзяўчат. Калі я толькі прыйшла працаваць у дом Коласа, мяне амаль адразу здзівілі навіной. Тут жыве прывід, дух Коласа. І гэта асабліва адчувальна, як казалі, менавіта ўвечары, калі зачыняюцца дзверы за апошнім наведвальнікам, і тут можна пачуць у поўнай цішы крокі нашага паэта па гэтай скрыпучай лесвіцы. Ён нібы падымаецца ў свой рабочы кабінет, у спальню, каб пачаць тварыць ці ўжо адпачываць. Ноч у нашым музеі гэта нешта новае, асабістае і такі дыялог з літаратурным геніем. Амаль кожны вечар збіраліся госці ў доме Якуба Коласа. Нас малых уже клалі спаць, але мы так адчынялі дзверы, глядзелі, хто ж прыйшоў, чым займаюцца, бачылі іх размовы за сталом, можа за чаркай, можа за гарбатай. Нам было цікава, якраз сталовая была побач з нашай спальняй, дзе спалі мы з братам Сергеем. Прыехала ў беларускую вёску, што мяжуе з Літвою, прапагандысцкая каманда прадзяржаўных тэлевізіёншчыкаў. Бітую гадзіну шукалі адчайных супраціўнікаў сусветнага імперыялізму. Галоўнае, і так, і гэтак выёжвалася, каб як мага больш аскардзіць захад, справакаваць суразмоўцаў на ганебную рэакцыю, калі, маўляў, краіны НАТО праводзяць вучэнні блізютка-блізютка ля беларускай мяжы.
ды не даюць нармальна паспаць. Але знайшла прапагандыстка толькі аднаго бота, як у нас казалі, тапара, альбо паводле Высоцкага баобаба, які нарадзіўся ім, гэтак і памрэ, відаць. Галоўнае, каб на дзяцей і ўнукаў не перакінулася ягонае цемрашальства. Как лязгало на днях 3 раза, с литовской стороны, конечно, слышал. Шли учения с грозным названием «Свирепый волк», но считает все это показное. Спокоен, отдыхает на террасе и уверенно рассуждает о будущем. Никакой войной не пойдут. Это они на словах свирепые волки, а на деле просто тявкают из-за забора. Пусть лезут, по мозгам получат, поедут назад и все. Астатнія вяскоўцы апынуліся нармальнымі, адэкватнымі і значна разумнейшымі за гэтую гора-карэспандэнтку людзьмі. Нас обучение, уборка, самое главное, главный бой, говорится. Половина родни нашей на Литве. Какая тут может быть война между нами? Соседи не должны воевать. Отголоски учений слышали и в Парадуне, в 3 километрах от границы. Леокадия Будис, как обычно, ухаживала за цветами. И тут на тебе. Да, слышно, вот вечером особенно слышно, что где-то там что-то вахает. Свирепого волка, так учение называется? Нет. Не боитесь? Нет. Мне кажется, это просто страхи. Крупнейший нефтяной путь из России в Европу вновь выведен из строя. Это уже 3-я атака ВСУ на нефтепровод «Дружба» за короткий период. Доўгія гады Беларусь паслася ля расійскага карыта, якое было напоўнена таннымі, дакладней ільготнымі, альбо, як пры Ельцыне, увогуле бясплатнымі газам і нафтаю. Але часы змяніліся, дармавое пераўтвараецца ў рынкавае, і хітрая Беларусь вырашыла аперадзіць суседа ў камерцыйнай жылцы. Цяпер, калі ў Расіі сталі нафтаперапрацоўчыя заводы, калі ўзніклі вялізныя чэргі на аўтазапраўках, калі не хапае дызеля і бензіну не тое, што на асабісты транспарт, але і на сельскагаспадарчую тэхніку падчас уборкі ўраджаю, ды яшчэ ж і на вайну трэба нямала пакінуць. Беларусь адгукнулася, каб дапамагчы гаротнаму старэйшаму брату, але далёка не ад шчырага сэрца. Как вы знаете, в России в настоящее время сложилась крайне непростая ситуация с обеспечением топливом. Вследствие ударов беспилотников были остановлены ряд крупных нефтеперерабатывающих заводов, что вызвало серьезный дефицит горючего на внутреннем рынке. Хочу подчеркнуть, Республика Беларусь не останется в стороне. Россия – наш братский народ, и в трудный момент мы готовы оказать помощь. Конечно, речь идет о поставках на рыночных условиях. Как вы знаете, цены на топливо в последнее время существенно выросли. Тем не менее, мы готовы выделить определенные объемы дизельного топлива и бензина для поставок в Россию в рамках союзных соглашений с Российской Федерацией. Хочу особо подчеркнуть, Республика Беларусь не останется в стороне. Россия – наш братский народ, и в трудный момент мы готовы оказать посильную помощь. Это позиция нашего президента Александра Григорьевича Лукашенко. В рамках достигнутых договоренностей принято решение, что в ответ на поставки топлива Российской Федерации Республика Беларусь получит еще один ракетный комплекс и одноименную баллистическую ракету средней дальности «Орешник». Эти шаги подтверждают прочность союзнических связей между нашими странами и нашу готовность действовать сообща в условиях любых вызовов.